Чаканне. Пасля грэху Адама, вякамі чакання, людзі з зямлі Бога звалі, шляху да Творцы шукалі. Агонь жывога абяцання спашлі з нябёсаў, спыні чакання боль. Праз кроў, праз слёзы, праз цемру, праз золь клічам: «Прыйдзі, Пане!» Звеставанне. Ці прыйдзе Пан далёкі? Прыйдзе, праз вякі казалі прарокі. Вось расце у Назарэце ружаю цнатлівай, ласкі поўная у Пану ад вякоў Марыя. У дамку сваім пячоры бачым яе у пакоры. Паўната часоў спаўняецца, зараз цуд надарыцца. І пасля згоды Марыі Бог чалавекам станецца. З таго часу мільёнамі галасоў услед за анёлам кажам ёй: «Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой». Сустрэча. Напоўненае Богам дзіцятка, чыё сэрца б'ецца пад яе сэрцам, вырушыла Марыя у шлях цяжкі, з радасці, прыспешкам. І хоць шлях быў доўгім, і спёка, і холад з падарожнікамі, Марыю не застрашылі цяжары ўсе варожыя. Прыйшла. Вось чуе самае прывітанне Альжбеты чаканае. Калі як хтось стаіць за дзвярыма: «Блаславёная ты між жанчынамі, маці майго Пана да нас завітала». І маці Пана неба і зямлі спявае прачысты гімн хвалы: «Велічае душа мая Пана, Збаўца нам на вякі абяцаны». І разам побач маці Бога, які пад яе сэрцам жыў, і маці новага прарока, які будзе найвялікшым нованароджаным жанчынам. Юзаф. Ты меў свае мары, Юзафе карміцель, абраўшы Марыю ў бялюткім блакіце. Але нечакана, як раны пякучай, сумненні ў дзявоцтве зрабілі балюча. Марыя, чаму апускаліся рукі? Яе б'юць каменнем прысудчаў нялюдскім. Не, гэта, Марыя, любоў немагчыма. Што ж, сэрца, рабіць мне? Пытаўся цнатліва. Ад Бога у сне пасланец аб'явіўся. Прагнаўшы страх, цемру, адкрыў таямніцу. Дзіця Божы Сын, свету грэшнага Збаўца, і сынам Тваім мае воляю стацца. Паслухмянасць праву. Ганарлівы кесар, чынячы парадак, ведаць хоча, колькі людзей пад уладай. Пасланцы імперыі ва ўсе бакі свету народу абвяшчаюць загад цяжкі гэты. Усе мусяць запісацца ў родным месце продкаў. Чуюць Юзаф і Марыя. Разумеюць столькі: шлях далёкі, пакручасты ў горад той Давідаў. Што ж, пакорна пакідаюць родную сялібу. Пошук дому. Адчыніце дзверы, дайце месца маці, яе сыну. Зачынены дзверы, закрыты сэрцы, і так праз вякоў вячніны. Пячора. У начной цішыні, каб перамяніць усё, што было, ёсць і будзе, зыходзіць святло з вышыняў людзям. Гляджу на яго сэрцам, промнямі пранікае свет цэлы. І слова сталася целам, і любоў пасялілася сярод людзей. Святлом паўней зямля, ясней. Бог даў свайго Сына, каб быў з кожным з нас у долі і нядолі, каб стаў для нас любоўю, мірам і збаўленнем. Пастухі. Цішыня паўсюдна, спіць краіна, толькі ў небе зоркі гімны граюць. Урачыста так анёлы спяваюць: «Слава, слава на вышынях!» На пашах вогнішча гараць, бяспечны статак пастухі глядзяць. Раптам бляск, як маланка, і голас, які не з зямлі, а з неба, і пастухам у Бэтлеем ісці трэба. Тры каралі і Ірад. Праз вецер сухой пустыні, усходніх начных халадоў, траіх сяброў па веры зорка вядзе да таго, аб кім нябёсы спяваюць, здаўна прарокі прадказваюць. Вось зорка спынілася, і можа тут яго ўбачыць, караля над каралямі. Бога над багамі і чалавека, падобнага з усімі намі. Не, тут яго няма. Сваіх мудрацоў Ірад заве. Дзе ж нарадзіўся ён? Словы прарока кажуць мудрацы: «І ты, Вэтлеем, зямля Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе правадыр, які будзе пасвіць народ мой Ізраэля». Тры мудрацы зноў рушылі з намерам знайсці дзіця, шукаючы сэнс веры. Пакланенне. У ноч святую дарогай нябёсы сышлі на зямлю, і зямля стала домам Бога. У пячору, як святыню сваю, спяшаюць бедныя пастухі, а за імі крочаць багатыя каралі. Усе як браты, свае дары паклонам веры і любові дзіцятку з радасцю прыносяць. Пойдзем і мы ў пакоры, спяваем Богу, Яго вітаем, просім і дзякуем Богу, што надзею даў, што Ён для нас чалавекам стаў.